Беларусь считается спокойной страной, островом мира и стабильности. Это светлый хрустальный сосуд, имя которому Беларусь. Как никогда в прежние годы стабильный. Беларусь – это остров стабильности и безопасности. Это основа стабильности нашего государства. Вам, наверное, трудно представить, что могло бы быть или может быть по-другому. Сярод постсавецкіх краінаў Беларусь лідар у колькасці міліцыянтаў на душу насельніцтва. Блізу 1500 міліцыянтаў прыпадае на 100 тысячаў чалавек. Аднак гэта не перадухіляе злачынстваў. Кожны сёмы беларус наўпрост ці пасрэдна звязаны з турмой. Построились. У колькасці вязняў Беларусь займае 3-е месца ў свеце пасля ЗША і Расіі. Нават паводле афіцыйных звестак, кожны 3-й прысуд выносіцца з парушэннем закону. Кожны 10-й вязень сядзіць паводле неабгрунтаванага абвінавачвання.